вітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта Чык-чырык, бла-бла-шоу, у якім Алексей Сапрыкін і ў якім Павел Свярлов дзеляцца з вами аналітыкай па самых надзённых, самых цікавых падзеях тыдня. А аналітыка гэта бярэцца не адкуль-небудзь, а з беларускага сегмента Твиттера, дзе, як вядома, самыя крутыя эксперты па ўсіх, якія таксама ўсіх пытаннях любяць дзяліцца сваёй аналітыкай, сваім меркаваннем, нават калі яно не прошанае. Пра экспертаў, дарэчы, мы пагаворым асобна сёння, сябры, але кожную нашу праграму мы пачынаем з такога філасофскага твіта, які мусіць настроіць нас на нейкі лад. Сёння спонсор гэтага твіта Денис Васильков. Денис, ты... Напрасіўся, Денис. Рынданул, што дрэнна, што цябе няма, калі ласка. Я живу для тех, кому нужен, дружу лишь с теми, в кто полностью уверен, общаюсь с теми, кто мне приятен, и я бесконечно благодарен тем, кто ценит. Сябры, які светлый чалавек, Денис Васильков. Статыстыка гэтага твіта: 0 падабаек, 0 рэплаяў, адказаў і перапостаў. То бок атрымліваецца што? Атрымліваецца, што нема такіх людзей. То бок прынцыпы, Денис, класныя. Денис, акрамя нас, бо мы заўважылі гэты твіт, а ты нас не взялі цэніш. яго ў праграму. Цэні нас. Цэні нас. Ну шо, Алексей, адразу вот пачалі і паплылі, как-то, бачыш? Паплылі, таму што спёка. Спякотна. Ці як па-польску кажуць, Упал. Такое загадкавае слова, реально. Ну як? Лампа як скурвысyn. Ведаю, як кажуць па-польску. Курва бобер, як і дужы, як і быдло. Ну ладно. Карацей, кажуць па-польску упал. Гэта калі падае... Паліць, вот спёка, да, вот на цябе. І, ну, Беларусь таксама паліць, трэба сказаць. Гэта заўважыў Міхась Ільін і напісаў такі твіт. Спёка, мінусы. Ты пакутаеш, плюсы, Лукашенко таксама. Ну, пакутае. Пакутае? Да, я надеюсь. Ну, можа быць проста, Лукашенко таксама. Все пакутаюць, калі няма сонца, калі холодна, калі падае дождж, калі спёка. Карацей, пастаянна ўсе пакутаюць. Не, ну, Лукашенко ж признаўся, што вот ему цяжка. Там вот была вот эта вот тырада про то, что липень, понимаете, парад, вот яшчэ лететь за 4000 километров в Астану и назад, и все это на фоне навінаў, что ему стало там дрэнна. Калі цяжка, то трэба як бы на пенсію. Ведаеш, горш за Байдена там такі сидел, такі... Не бачу. Ну, было. А што твітарскія думаюць на гэты конт? Плюсаў нашмат больш, таму трывайма спёку. Ну, то бок, нам же не прывыкаць трываць. Як бы, як сказаць, дзеля шос можна і пацярпець спёку. Ужо шос прыйшоў. Да? Вось, может, его гипертонический криз хватит или солнечный удар, можно не даже по-христиански. Не по-христиански, але ну вот человек... Не. Вот кажа все, что Лукашенко там, до речі, сказал, типа, в этой промове в Александрии, типа, ну вот, шмат хто проклинае мяне, шмат хто удзячны, але шмат хто проклинае. Я тых, хто удзячны, вы не думаете? Тых, хто удзячны, я ў Твиттера не бачу. А вы не думаете увогуле про гэтага чалавека і, ну, не будете даваць находу на ягоныя парамовы? Ну вось, у Твиттары заўжды прыйдзе хто-небудзь і абламае малину. Весь кайф. Да. У Лукашенко в его резиденциях все кондиционировано. Як ты прочитал? Михась. По-российску, на замежной мове. Нема на что сподеваться. Там все кондиционировано. Ну и не могли мы обойти твит Натальи Качановой стороной. Потому что Наталья Качанова, ну это, конечно, не зусім Наталья Качанова. Кто ведает? Ширмі, але хто ведает? Может быть, ведаешь, яна таки ход конем зрабила. Пожалуйста, пишет Наталья Качанова, не умирай, или мне придется тоже. Ты, конечно, сразу рай, а я не думаю, что тоже. Гэта песня выйшла, калі Наталья Качановой было 18 гадоў. 49 гадоў. Ты так 39 гадоў была Наталья Качанова. Да. Яна была яшчэ вот молодая дзяўчынка, лічы, і, відаць, бальзамом на душу. Бальзак на душу. Хочешь сладких апельсинов. Ну, а теперь вот такая ситуация. Не помирай, бо мне доведется. Думаешь, без яго не справиться там?
думаю, без яго не справіцца. Але пакуль што і не трэба спраўляцца без яго, таму што як бы все працягваецца, і вось недавно, хотел сказать, мы адзначылі, але шчыра я не адзначаў. Як адзначаў? Да, Стол накрыў там. Накрыў, лёдачка пад шубай, алеўешачка. Бульбаш. Як Новы год. Новы год знаходжання Лукашенка пры ўладзе. Да? Ну, пайшоў 31 год, таму што вось 10 ліпеня, да, 30 гадоў з гэтых самых выйграў 94 года, які ён такі выйграў. Адзінае. Ну, адзінае. Я так думаю, што адзінае. Сапраўды, Міхай Сельгіны зноў заўважаў, што інфармагенцтва Бел, так праілюстраваць гэтую навіну пра выбары 30гадовай даўніны, выбрала кадр, дзе галасуе. Хто бы вы думалі? Вы пазнаеце гэтага чалавека? Яго завуць у капелюшы і паліто. Лейтенант Коломбо. Ну не, гэта Зенон Станіславович Пазняк, сябры. Я думаю, канешне, просто панабралі па аб'явах фотарэдактараў, да, і... Або ў рэдакцыі Белта прабраўся нейкі пацучок. Ну, хутчэй все ж... Або наш чалавек. Ну, ці так, да, ці нехта заклаў, як гэта сказаць, там, пасхалачку, да, вось, ці просто, о, класная фотка, нейкі мужик, тут бабулечка... Видимо, голосуе электоральна, правильно голосуе. Надо голосуе, да, вось, а там, хоба, і... Пазняк. Мяне гэта ўзрадавала, калі шчыра, заўжды такое люблю. Што сказалі наконт гэтага твітарскія? Дмітрий Гурневич, вельмі дзіўная рэакцыя, піша, у нас былі такія фотошпалеры тады. З Пазняком здзіўляецца Міхай Сельгін. Паглядзіце, вот я думаю, што фотошпалеры з Пазняком яны маглі б быць. Я думаю, слухай, калі бы зараз іх выпусцілі, попыт на іх быў бы дакладна, прынамсі у твітарскай супольнасці. Слухай, а я думаю, да. Наадварот, ты ж клеіш на сцену нешта важнае, да? Можа быць, калі б у 94-м абралі Пазняка, і не было б ніякіх нават магчымасці фотошпалераў з ім. Раней, памятаеш, як было модна? Чаму іх не выпусцілі, я не разумею. Як было модна ў той час? Памятаеш, вось часопісы былі розныя, музычныя, усе клеілі плакаты сваіх там куміраў і так далей. Уяві, там у якой-небудзь кватэры все было б заклеенае плакатамі Зенона Пазняка ці фотошпалерамі, уяві. Ну, нормально, уяўляю сабе гэтую кватэру. Нават гэта кабінет Карла Маркса 38. Варвашэнне 2. Ну і Варвашэнне 2 так... Да, почему 2? 14 было. Нешта такое, ці 6. Ну, карацей... Пробачце, што я тут А памыліўся. там же нейкі цяпер офіс БРСМ, ці што? Так што уже, бачыш, адбылося выцесненне. Я толькі памятаю, што там побач ёсць яшчэ да гэтага часу кавярня, которая называется «Место встречи» от Академии. Але гэта Академія мусульскай кавярні, да, потому что место встречи изменить нельзя, мы разумеем. Сябры, дарэчы, калі у вас ёсць успаміны пра першыя выбары, гэтыя, ну, падзяліцеся з намі, як гэта было, напішыце ў каментары, можа быць, мы нават іх збярэм у нейкі тэкст, да, таму што вот, я шчыра скажу, мне было 10 гадоў, але ўспамінаў у мяне 0. І я ведаю чаму. Я ведаю чаму. Таму што у дзяцінстве мяне кожнае лета просто вот у чэрвені, вот прыходзіў чэрвень, школа сканчалася, і я ехаў да бабулі на вёску. І Мінск, выборы там, вот это все, это вообще мимо меня. А у мяне бабуля одна, у Мінску жила. Так. І таму я памятаю... І заставаўся ў Мінску тады, так, конечно. І мы з бабуляй хадзілі ў палац чыгуначнікаў на выбарчы участак, і я памятаю, як уласна кідаў бюлетень, галасаваў за Зенона Пазняка. Бок ты галасаваў за Зенона Пазняка, і калі табе было колькі гадоў? Мне было амаль 3 гады. Ну сёння бы прагаласаваў ты за Пазняка? Гледзячы, якія спарынг-партнёры. Спарынг-партнёр. Ну ты маеш на ўвазе, што у беларускай палітыцы ёсць палітыкі, якія маглі б скласці сёння канкурэнцыю. Ну, на тых бы выбарах, калі б мне зараз было 18+, і я б... Калі б мне тады было 18+. Ну, безумоўна, я прагаласаваў, напэўна, за Зенона Пазняка. А вось якія ўспаміны пра выбары, мы ўжо пераходзім так павольна да наступнай тэмы. У карыстальніка Магнус Хейс. Так. Вось, давай прачытаю вам, шаноўныя слухачы і гледачы. Нянавісць і пост
10 ліпеня 94-го, роўна 30 гадоў таму я адчуваў да бульбапюрэра тое ж самае, што я адчуваю цяпер. Ну, прабач, Агіда. можна я ўжо давай. ремарачку? Ну, тады ж наўрад ці ён быў ужо тады бульба. Тады ніхто не называў яго, конечно, бульбапюрэрам. Тады ён быў звычайны такі, як бы, вясковы... Мы разам з Магнус Хейс толькі што нагаварылі на артыкул дадатковы яшчэ і... Але ладно. Агіда і неразуменне людзей. Бацька ў гэты дзень прынёс мне шчанюка, які стаў лепшым сябрам на 10 гадоў, а я быў ачмурэўшы, чаму ўсе радуюцца, што абралі гэтага. Ну, добра, што чалавек яшчэ ў 94-м разумеў, але ж рэальна тады шмат хто яшчэ нічого не разумеў. І ты маеш рацыю. Не быў Лукашенко тады ніякім бульбапюрэрам. Ён быў таким параўнальна маладым хозяйственником, да, палітыкам, дырэктарам Саўгаса. Вот это вот все, да? На што это мы наговорили? Ні на што это мы не наговорили. Шмат абяцаў людзям, што все будзе добра, вот зажывем. Зажывем. Так карацей, далей успамінаў аверсайз гарнітуры са смешнай сіплай мовай. Мама галасавала за Шушкевіча, казала, бацька не прызнаўся, бо хутчэй за ўсё галасаваў за гэтага, бо ў будучыні адносіны да гэтага былі прычынай сварак. То бок, ему было сорамна яшчэ тады, але ён роўна галасаваў. Вось якім чынам? Калі ты галасуеш, ты ўжо ты павінен, по-моему, адстаиваць сваю пазіцыю. Што людзі думалі ў 94-м годзе пра Лукашэнку, да? Ну вось, вынесем задушкі вось гэтых людзей сталага веку, якія на плошчах стаялі, аралі камунізм, СССР, Лукашенко, которые хотели вернуться назад. Да. Ну, а фактычна ў сваю маладосць, канешне. Але вось гэтыя нармальныя, там, 30-40-гадовыя людзі. І вось тут ось, ну, цікавае дапушчэнне, што як бы, ну, сорамна немножко за яго. Вот какой-то, ну, вот он, ну, не Зінон Станіславович, мы толькі што бачылі. Як выглядаў пазняк тады, да? За гэтага было сорамна ім, а можа быць, за Зінона ім было страшна, галасаваць. Это міф, конечно. Ну, так, пра міфы мы пагутарым, вот, літаральна праз паўхвіліны. Вось, але ну вот это вот, ну, хочется за яго прагаласаваць. Да? Ну, нешта абяцае, да? Ну, а можа быць... Ведаеш, тады, можа быць, яшчэ было толькі не Кебіч. Вось гэта нейкая такая заведёнка. Абы не Кебіч. Ну, да. З Кебічам, канешне, быў крыху кантраст Лукашэнкі. Яны былі падобныя ў нечым. А той же на номенклатуршчык, разумееш? Да? А той быў номенклатуршчык. Але той вот атаясамліваў все ж таки, ну, вот зусім салок салком. То бок людзям хацелася і новага, і старого, і ім за это было крыху неёмка. Квінтэсенцыя, как але вот ён сабраў. І старое, і новае. Так это, Royal Flash сабраў, да? А ўсе ж былі такія шчаслівыя. Ныццё, што выратуе, пазбавіць ад карупцыі, зробіць усім шчасце. Тады было зразумела, што гэта брэх, які мудры чалавек, гэта Магнус Хейс быў. І цыган будзе ўсё вяртаць пад сябе. Потым праз 2 гады нас пазбавілі мовы і канстытуцыі, але я заўсёды узгадваю свайго сабаку ў гэты дзень. Хітры бацька. Вось я маю на увазе бацьку гэтага хлопчыка, які вот, да, я за Лукашэнку прагаласаваў, а вось табе сабачка. Ну што, вось гэтая праграма «Разбуральнікі міфаў». Так. Mythbusters. Mythbusters. Ну да. І тут у нас у твітары бура, якую выклікаў Арцём Шрайбман, які вырашыў пагаварыць пра тое, што не было вялікага антысавецкага супраціву ў Беларусі. То ли дело в России, где вот нормально было. Сялянские повстания. А что мы переказываем? Давайте послушаем, просто поглядим Артема. Союз, кто скажено, была одной из основательниц Советского Союза, да, потому что не было широкомасштабного антибольшевистского, антисоветского вооруженного там движения. Хапало. Сравни с другими регионами, да, даже Россией. Нет. Там эти крестьянские восстания, прости меня, до начала 20-х бушевали. В Беларуси это было в начале, и это чаще имело какие-то внешние, причем силы, да, то есть у нас там были польские какие-то формирования, да, Белая армия там краешком зашла, но это не было, то есть освободительного белорусского движения, может, меня сейчас историки поправят, но
не было такого, что... Зашли мы на минное поле. Ну, пусть на здоровье, я не страшный, я максимально антисоветский человек, но по факту Беларусь там 20-х годов, это не была Беларусь, которая, видимо, для всех там наблюдателей стонала под советской оккупацией и боролась с ней, да. Ну, и что он не так сказал? Ну, як по мне, няхай мяне ізноў там будуць абмазваць гэтым рускамірскім чым, блядь, салам, маслам, не ведаю. Да, але Артём, у прынцыпе, выказаўся так, па тонкім лёдзе прайшоў, да, таму што ён кажа, што не было буйных, вялікіх антысавецкіх паўстанняў. Ну што в рэплаях-то яму пишуть. А Балахович? Про Слуцкое повстание 20-го года не чуў, про Балаховича не чуў. От такі аналітык, сорам і ганьба. Ён же сказал, что былі некие. Ну так былі, да. Просто масовых не было. Просто вот люди, якія пишуць про Слуцкое повстание Балаховича, яны лічаць, что гэта вялікія масавыя антысавецкія паўстанні. А Артём Шрайбман не лічыць, что гэта былі вялікія і масавыя антысавецкія паўстанні. А дзе праўда? Посередине? Да вот я думаю, что кожны верыць у тое, у свае міфы, у свае міфы. І вось Артём, ён прыйшоў, разбурыў гэты вось, наступіў на больной міф. Наступіў у машыны. Ну і, канешне ж, гэта не пакажа чык-чырык, бо палітыка рэдакцыі іншая. А вось і паказваем. У нас, сябры, палітыка рэдакцыі вельмі проста. Што цікавае, то паказваем. Што не цікавае, то не паказваем. Калі мы вас не паказваем, значыць, вы сумныя лохі. Вось так. Ну, але ёсць яшчэ рэплай. Генера камсамольца трэба экстрадыраваць у палац Дасані. Хай там казкі расказвае свайму донару. Паглядзіце на яго вочы, ён нейкі упораты, можа пад чымсьці, ну пачынаецца, значыцца. А это людзі, у іх там якейнікі? Трусы смажыліся на патэльні, відаць, спадзяюся. Досыць ананімная. Ицхак Карабін. Ицхак Рабін. Ну, тут Карабін атрымліваецца. Карабін, да? Нам-то не ведаць. З нікам Ицхак Карабін расказвае Артёму Шрайбману про тое, што ў него нейкія не такія вочы, да? І я вось думаю, ну, нет бы напісаць нешта па сутнасці. Ну, паспрачайцеся, да? Просто там сидзець і пісаць. Паспрачайцеся. Ну, Артём лічыць, што это малыя паўстанні былі не паказальныя, што большасць беларускага народу увайшла ў СССР, і БСР увогуле была заснавана. Я думаю, што большасць тады людзей, якія жылі на тэрыторыі, нават не ведалі пра гэта. Што мы ўваходзім у нейкія СССР. Яны жылі і жылі, што сёння прыйшлі немцы, і заўтра бальшавікі. Это, на жаль, адрознівае людзей у Беларусі, нашых ад аскраю, гэта не здарма, так сказана, да? Атаскрайнікі былі, атрымліваецца, ўжо 100 гадоў таму. Новая палітычная сітуацыя, памяш, як у тутэйшых, так? Да, я адразу пазнаў тутэйшых. Карацей, сябры, мы вам, конечно, паказалі, але... Высновы вы рабіце самі. Высновы рабіце самі. Але не такі твітер, каб проста пакінуць все... в спакоі, окей, няма статусу, разабрались, ты маеш рацыі там і гэтак далей, твіт Джипсенкова. Я просто адразу хочу папярэдзіць, што ён не пра Шрайбмана. Там была іншая сітуацыя. З іншымі экспертамі. Але людзі, у якіх ёсць твітер, як вы стрымліваецеся, каб не спаць экспертам, якія эксперты я. Сур'ёзная экспертная дыскусія пачынаецца. Назваўся экспертам, полезаю твітер. Да, ну давайте, як яны стрымліваюцца? Ну, я эксперт о стрыманасці. Даць некалькі парадаў. Піша нам Алексей Лазараў. Я за ўсё жыццё не ударыў ніводнага эксперта, адказвае. Які цярпялівы чалавек. Джипсенков атрымліваецца таксама эксперт у стрыманасці, правильно? 3% Павел Летов. Шкада, што некаторым нельга баць праз экран. Ну, гэта заўжды шкада, калі шчыра. Я думаю, тэхналогіі могуць дайсці да такога ўзроўню, што можна будзе так. Гэта ўжо даўным-даўно заўважылі людзі на нашай прасторы. Памятаеш гэты мем? Во-первых, я в другом городе, во-вторых, что ты мне сделаешь, в-третьих, за мат извини, да? Ну і вот твітарскія ўласна кажуць, што ты ім зробіш, яны ў інтэрнэце. Ну да, вот. Гэта, мне здаецца, сітуацыя, яна спараджае такую цікавую рэч. Мало того, што
неэкспертны чалавек у інтэрнэце можа выставіць сябе экспертам і лезе со сваім да, яго там YouTube падкідвае ў рэкамендацыях там TikTok і так далее. Так яшчэ і зрабіць яму нічога немагчыма роўна таму ж, што люди ён ж чытаюць каментары эксперты, калі на іх там накідваюць, крыўдзяцца, напэўна. Ведаеш, што зрабіў днямі TikTok, забаніў у аккаунце Еўрарады камент «Фу, брыдота». Як камент, які парушае правілы супольнасці TikTok. Брыдота. То бок, я думаю, нейкі адмін адбіты увогуле не разумее, што такое беларуская мова, не перакладае там і так далее. Але фейкавых экспертаў ніхто баніць не будзе, гэта зразумела. Ну і што? Самая правільная стратэгія. П'ер Жырыноўскі. Я не ведаю, як людзі придумляюць гэты нікі у твиттары сабе. Прачытаў, можа быць, «Вайну і мір» і партыю ЛДПР. І уступіў в ЛДПБ. Тады б ён быў П'ер Гайдукевич. П'ер Жырыноўскі. Мы з іх жартуем. Мне здаецца, што это правільны падыход. Мы. Навіды прыйшлі з горада Смаргонь. Так, там девочки огонь. Як мы ведаем, там девочки огонь. А вось даволі папулярная твітарская аптэкарша піша, што гэта... Дарэчы, са Смаргонь. Так гэта рэальныя вакансіі ў маім родным горадзе. Хочацца доўга выть, піша яна. Таму што вакансіі такія. Настаўнік, адна стаўка 400 рублёў. 400 рублёў. А другая вакансія. Доктор, ты пачакай, не так хутка, Алексей. Доктор, спецыяліст. На 2 рабочих мест написано. Чисто сумленно. Рабочих мест 2. Ставки 2. Смены. Нифига, не так. Все переплытал. 2 смены, ставка 1. Хоба. И ставка это 1000-1200 рублёў. Як вам за 2 змены працы доктором? По 500-600, правильно? По 500-600. Што здарылася далей? У каментары, чаму Алексей кажа, па якім курсе? У каментары набеглі рускамоўныя расіяне. Хто б мог думаць? Это ж твиттер. І такія, а на 1000 в месяц вообще можно жить? А 400 рублей учителю? Жесть! Это в час? Если это в час, то ок. Люди думают, что Смаргонь находится у России. Ну, або не думаюць, або думаюць, ну, вот некі там гэта, там 400, ці там 1200 расійскіх рублёў. Не, думаюць, реально, вось нейкі Эндрю піша. Для российской дыры сойдет. Это в день. Яшчэ один пришел. В нашем райцентре учитель на полной занятости 30-40, ну, я так разумею, тысяч, зарабатывая минимум. Да, работа идиотская, куча бреда, бла-бла-бла-бла-бла, обслуживающий персонал от 15, врачи от 40. Не говорю, что это достойная оплата, может, там оплата за смену. Ну, короче, россияне, слухайте, дорогие, это ведаеш, вот іншая краіна, іншыя рублі. Гэта вельмі паказальная гісторыя. Напісана аб'ява па-расейску, і вось яны думаюць, што гэта ў Расіі. Таму, мараль, пішыце па-беларуску. І тады яны не будуць думаць. Калі б аптэкарша напісала гэты твіт па-беларуску. Не, тут нават не аптэкарша справа. Справа у гэтай вакансіі. У вакансіі, якая была напісана па-расейску. Ты маеш на ўвазе, што на сайце з вакансіямі яна мусіла быць... Не, ну, калі б, карацей, калі б хаця б на якім-небудзь этапе у гэтай гісторыі з'явілася беларуская мова, не было б вось гэтых падманутых абураных расіян, да? Але падманутыя з'яўляюцца ў наступным твіце. Как-то видел на парте надпись, пише нам Клиншбелли, Смаргонь the best, и приписку тебя. Со Смаргоні плавно перамяшчаемся куды? У Бабруйск. Так. Там гэта вельмі класная гісторыя. Экс-палітзняволены блогер дапамог выканаць мару дзяўчынцы, якая на скрыпачцы грала, каб накапіць на ровар, і Андрэй, дырэктар магазина ровараў, даведаўся пра гэтую гісторыю і падарыў дзяўчынцы ровар. Здавалася, просто ведаеш, да слёз гісторыя супер цудоўная.
Але твіттерскі просто я не магу як ты з магі гэта той свет, у якім мы живем. Я ее еще видел до протестов в районе рынка, так что это не первая цель. Но похвально. И оставил девочку без стабильного заработка. Ой. Зачем это делать на показ? Вот все вучаць жыццю, да? Просто... Там еще был, ведаешь, такі реплай а-ля забрал у нее удочку. Ну вось гэта. Яна ж можа на што-нибудь іншае збіраць. Сур'ёзна. Дарэчы, калі я памятаю, ён спытаў яе, калі у тебе быў бы ровар, на што б ты патраціла гэтыя грошы? Яна сказала, ведаеш што? Так. Яна б набыла маску раптара, такого динозавра. Динозавр, так. І дапамагла б сваёй маме. У яе мама ікает, яе трэба напужаць, выскочить на яе за кута в маске раптара. Я просто не разумею, реально. Не ведаю. Яна в маске раптара играла б на скрипочцы. Это было бы круто, між іншага. Паша, ты в принципе, гэта готовы бізнес-план. У мяне трэцяе ж есть. Так. Ты пачала, што яна пачала адказваць, ж гэта Бабруйск. Я б набыла другі ровар і продала б яго там в 2 разы даражэй. Набыла б 3 ровара. Вось, і все. Далі яна б набыла ў гэтага палітвязня былога краму з роварамі. Вось, і все. А далі рэплай ад украінцаў, як без яго. Велосипед ёсць, а сваёй краіны ўжо няма. Слухай, я не ведаю, што мусіць здарыцца. Які мусіць быць пазітыўны прыклад, пазітыўная падзея, каб людзі просто порадовались. Адкаркавалі шампанское. Это ведаю. У мяне, дарэчы, 2 бутэлькі шампанскага у ледоўні ляжыць. Спадзяюся, што ўсё адбудзецца ў адзін дзень. З Бабруйска перамяшчаемся ў Віцебск. У нас такі тур па гарадах. Па Беларусі. Хоць віртуальны можам, да? Дзе адбылася дзіўная гісторыя. Расійская турыстка... Збой у матрыцы, мне здаецца. Да, збой у матрыцы канкрэтна. Расійская турыстка прыехала ў Віцебск і... Беларусь прыехала ў Віцебск і знайшла там бруд на вуліцах. Што брудна на вуліцах? Смецце паўсюдна раскідана. А мне казалі, што ў Беларусі это... Чыстенька. Як это? Чыстая краіна. Нацыянальная каштоўнасць. Чысця на вуліцах. А оказывается, не чыстенька. Фейк о Беларуси пишет, что у Беларуси, докладнее она там записала видос, что у Беларуси чисто. Алексей, признайся, тебе самому ж обрыдло чуть вот это вот, что у Беларуси чистенько, да? Абсолютно. Вся вот эта чернь. Я отказываю звычайно не чисто, а зачищено, або не чисто, а стерильно. І мне здаецца, што для людзей, якія шмат разоў чулі вось это вось, ваша в Беларусі там чистенько, да? Аккуратненько. А чисто не там, дзе прыбіраюць, а там, дзе не раскідваюць смецце, да? І спадзяваліся мы, канешне, на такую рэакцыю ў каментарах. Але пайшло не так. Абсалютна іншая. Пусть дома на свой мусор любуется. Приехала тут у Беларусь и забрудила все на свете. Свинья везде грязь найдет. А где она видела грязный концлагерь? Тут у меня нечто взломалось в матрице. Так... Что в концлагере постоянно примушают вязню. Так мусить же быть чисто. А чувак пишет, а где она видела грязный концлагерь? Так вот же, она распавядае про брудный концлагерь Беларусь. То бок тут у этого чувака з логікай так сабе. Трудно. I stand with Israel. Мы спадзяваліся на лепшае. Чалавек з аватаркай I stand with Israel. Пусть едет обратно. Чего она тут забыла? Карацей, сябры, калі мы, беларусы, чуем, што чыстенька, мы можем абурацца. Типа, вы со своим чыстенька, да, у нас там то, у нас все. Але калі хто-небудзь звонку прыязджае, напрыклад, расійскі турыст, што у вас тут не чыстенька? Так. Встала і сабрала. Поўны дзівосаў гэты новы свет. Встала і сабрала за сабой сама ўсё смецце.
спачатку панаехалі, тады загадзілі, а потым здзіўляюцца. І гэта можа быць праўдай, таму што Віцебск гэта вельмі папулярнае месца для паломніцтва з Расіі і славянскі базар. Ён ужо вот-вот. І ўжо расійскіх турыстаў, я ўпэўнены, там вот столькі, больш чым віцеблян і віцеблянак. Вось няхай у сябе і сядзіць, няма чаго да нас ездзіць. Сябры, ну не маглі мы прайсці, і твітарскія таксама не маглі прайсці міма гэтай тэмы. Праз польскую мяжу больш нельга перавезці тавары. Вось чаму ні тэлевізор, яны і не пройдуць міма. Ні красовачкі, ні нават перекись водорода. Боже мой, там такі спіс да, ёсць такія прадукты, которые... Спіс на 85 сторонках для пачатку. Мы учора палічылі. Вось. І, ну, чэргі, кажуць, рассмакталіся імагнення вока. То бок, калі у Польшчы нельга нічога набыць, нам гэта Польшча. Зачем тебе вот это Польша? Да? Там набыць нічога няма больше. Але твітарскія рэагуюць з іроніяй характэрнай, замемілася фото, відэа альпакі без шэрсці, такой паголены, да, і вось ён, беларус, пасля польскай таможні, ашчыпаны, як тая альпака. Які ж выпуск чык-чырыка, без моўнага пытання, пачварны. Мне здаецца, што ён заўжды накідвае на гэтую тэму. Але раз накідвае, значыць, пытанне дагэтуль не вырашанае. Значыць, баліць чалавеку внутры. Тыя, хто заве Вільню Вільнюсам, называйце Міндаўгас. Будьце паслядоўнымі. Ёсць у гэтым рацыя. Зараз мы, канешне, пачытаем твітарскую экспертызу на гэты конт, але, ну вось, я задумаўся. Ёсць у гэтым паслядоўнасць. Тады і Вітаўтас, Міндаўгас, там, дарэчы, была гадавіна каранацыі 6 Міндаўгаса, атрымліваецца. 6 ліпеня, да. Рэплай. Якім чынам гэта звязаныя рэчы? Наўпрост. От мяне дыскусія ў Твітары радуе. Гэта другое. Гэта іншае. Наўпрост звязаныя. Хлопча, добра сябе адчуваеш? Ведаеш, які цяпер год? Вільнюс – сучасная назва горада, а Вільня – гэта гісторыя. Калі не можаш прызнаць сучасную рэчаіснасць, такой гадоў большым табе, схадзі да лекара. Кшталту Міндоўг – гэта таксама гісторыя, правда? Больш, чым цябе. Дарэчы, напісана, і на гэтым буду я свой рэплай пачварны. У гэтым і сутнасць. Людзі, якія не могуць адрозніць цябе і табе. Я вот, бачыце, у мяне ў галаве шчолкнула, я ўжо вам правільна прачытаў. Расійскамоўныя спрабуюць змяніць традыцыю. То бок, нехта спрабуе змяніць традыцыю. Таму хлопец стаіць на сваім, калі Вільня – это Вільнюс, то Міндаўг – гэта Вось гэтым праблема, што не ведаюць гісторыі, не ведаюць традыцыі, і таму узнікаюць такія спрэчкі. Ну, трэба ісці далей. Горадню, Гардзінас, Адам Міцкевіч, Адомас Міцкевічус, Халаднік, Шалты баршчай, Дранікі, Бульвінай, блінай, от ты все ведаеш. Кішка, відэрэй, ну, то бок... Квас, гіра, ну... Не, ну, Піва, алос. Ну, чакай, ну, квас, ён і ў Беларусі квас. Не, так у Беларусі квас. А ў Літве гіра. Да, але чаму мы, ну, квас? Ну, Вільня толькі ў Літве ёсць. Квас, ён а што ты думаеш, і ў Беларусі, і ў Літве. Дранікі ёсць толькі ў Літве? І халаднік. Ну, вось, таму я думаю, што прыклад з дранікамі і халадніком это ўжо такі здзек і гіпербалізацыя наўмысная. Але Вільня ёсць толькі ў Літве. Да, і Міцкевіч таксама паўсюль. Наша агульнае ўсё, як хочам, так і называем. Добра, што ў нас з палякамі аднолькавы неймінг. Топавы іранічны рэплай, гэта мусіла здарыцца, а Акропаль давайце называць Акропалісам. Прычым той грэцкі Акропаль. Ну, так я так і разумею, што той грэцкі Акропаль іх тым літоўскім Акропалісам. Пры слове Акропаліс сход
Ёкае. Да, ёкнуло сердечко, конечно, заныло. Ешка, Ира, Ирбус, Герей. Ох, уж этот Акрополис. Далее люди такие, ну хорошо, Вільня, окей, Вільнюс, а тады Вео Мол заўважае, гэткі аж будуць крычаць, што не Беларусія, а Беларусь. Будь паслядоўным і паважай іншых, тым больш суседзяў. У гэтым ёсць нюанс. Я не разумею таксама тут логіку. Ну, глядзі, калі вы хочаце называць Вільню Вільняй, а не Вільнюсам, як не это называюць. Не так, як іх называюць літоўцы. Таму што у нас гэта так. Цярпіце, што... Не патрабуйце ад расейцаў, калі вас называюць Беларусіяй. Беларусія, ну, таму што ў іх так... Лагічна? Да. Ну, лагічна, сапраўды. Это, ведаеш, вось у літоўцаў... Якое, курва, суперэчлівае пытанне. Ведаеш, у літоўцаў таксама ёсць цікавы неймінг. Яны вось таксама не любяць, калі іх называюць там жмудамі, літувісамі, Вільня. Хаця самі могуць сабе дазволіць, напрыклад, я глядзеў у 16 годзе футбол па літоўскай тэлевізіі, они там назвалі Робертас, Левандовскас, Ар'енас, Робинас і так далее. У іх там Снікерсас, ММДМсас. То есть яны дадаюць свае канчаткі да ўсіх замежных словаў. Ну, калі так паглядзець, то сапраўды Вільнюс сказаць не слушна. У іх Вільнюс, у нас Вільня, як бы. Да? По-польску Вільно, там... па-латыйску Вільна. Беларусія, а у нас Беларусь. Не Гудзія. А вось на гэтым мы вас з гэтай тэмай пакінем з супярэчлівай, як бы костачку такую паставім пачварным. Вільня ў мовах суседзяў. Вільня беларуская, Вільно польская, Вільна латышская. Велінос, ну то бок Вільнюс, да? Жмудзінская, чамусь піша нам ён тут. Вільна. У іх ёсць свая мова яшчэ. Вільна фінская. Самагіцкая. Вось, як бы все так, ну цяпер сидзіце, думаеце, як называць Вільню, каб вас не дэпартавалі. Скончым такой тэмай бытавой крыху. Так. На вуліцах запыталіся у моладзі у асноўным. Ну так, колькі мусіць быць маладому чалавеку, каб ён ужо зняў сваё жыллё, а не... Не зняў, а набыў сваё жыллё. Набыў сваё жыллё і сваю машыну. Блин, я думаў, зняў, я не дужа абураўся. Набыў, Паша. Набыў сваё жыллё. І вось маладыя дзяўчынкі такія, мне кажуць. Ох уж гэтыя зумеры. Ну, 25. Ну, 23. Ну, 23. Так, он павінен там это. Адкуль возьмеш грошы? Каб у 23 гады. У 23, у 25. Ты нават у 23 гады яшчэ універсітэт, напэўна, не скончыш. Жыллё. Реплай. Не секусь вот гэтые люди, да, большая часть из них еще не начала работать и живет за счет родителей, их представления абстрактны и расходятся с реальностью нищей и бесправной страны, в которой они живут. В течение следующих 5 лет они привыкнут к зарплате в $500 и не будут бухтеть. Уяви, калі б яны ў Смаргоне жылі там і былі лекарам. Ніякага заробку $500. Не привыкнут яны до заробку $500, разумеешь, шановны твиттерскі. Вось. Да, по молодости все насмотрелись Instagram, Luxury Life, хотят альфачей, айтишников и успешных темщиков. Ой, темщики, это, до речи, крутая тема. Пробачьте. Но на деле таких молодых парней от силы пару процентов. Кто-то смелится, кто-то найдет себе обычного пацана, а потом будет пилить его из-за неоправданных надежд. Слухай, ну а пытанку-то проводили, я так бачу, на Зыбіцкай. А там-то тусуются, я думаю, вось такие вось там айтишники и темщики. Надеи. Далее реплай. Так отвечают пи***ки, которые думают, что после университета будут получать миллионы. Люди постарше уже более реальные цифры озвучивают. Там так само в этом видео было. Было. 30-35 годов 10. Оказывается, перестал працаваць беларускі лайфхак, пакуль мы тут, Алексей. Пишут. Не, так, родил 3 25, и все будет. Вось табе тема. Пишет нам Дима Гродно. А не, пишут, не все так просто. Прошли времена, когда квартиры просто так давали. Сейчас можно рассчитывать только на льготный кредит и более или менее сниженную цену. Так что все равно головой придется работать. Да, уже мне народить... здаецца, один лайфхак яшчэ застаўся з кватэры. Пайсці у менты. Ну, да. Так можа, это дзяўчыны вот, адказваюць хлопцы, якіх якраз в акадэміі МУС цяпер вучацца.
Думаешь, у іх будзе до 25 ўжо ўласнае жыллё? Я думаю, што Ну, можа хаця быць. б крэдытнае, Гэта будзе нейкае арэнднае жыллё, на якое яны змогуць прэтэндаваць, калі там 20 гадоў адпрацуюць у міліцыі. Ад званка, як кажуць, да званка. Юлія Матузова піша: «Никогда в Испании не будзе ўласнага жылля увогуле. Тут хорошо, если от 35 от родителей уедет или со съемной комнаты. Ну, то бок не так-то все дрэнна. У Беларусі у молодых людей, да? Там зато у Іспаніі можна стаць акупасам і... Да, навошта там? Там можно на пляже жить. И вот их к 30-ке экзистенциалочкой накроет. Конечно, пише нам Ваня Градобоев, але адразу ж Зая. Кризис Зая пиша. Ну, посмотрим, где они будут в свои 25. В своих хатках и с квартирой. Трэба верыць у маладое пакаленне. Гэта быў Чык-чырык. Бла-бла-шоу на Еўрарадыё, у якім Алексей Сапрыкін Павел Свердлоў распавялі вам пра самае важнае, самае галоўнае, самае цікавае, самы сачок таго, што абмяркоўвалася ў беларускім твітары. Пабачымся праз тыдзень, сябры. Шчасліва.